Вітаю вас, шановныя сябры, на чарговай серыі Construction Simulator. Сёння мы пачынаем апошнюю задачу ў главе, якая звязаная з транспартнымі лініямі. А таму слухаем адбіўку і пачынаем. Итак, першасна, нам трэба знайсці нашу вось гэту... Ой, гэта не тое. Першасна, нам трэба знайсці нашу задачу, якая знаходзіцца вось тут. Хадзе можна да яе ў самы канец. І акцэпцім. Акцэпцім, так, ці далёка нам ехаць куды? Вось сюды. Бачна, не? Bypass Road, так. Ставім маркер. Як заўсёды, пад добрую музыку мы пачынаем. Так, нешта тут складана. Я гляжу, але вось ужо мы на месцы. Оу! Няўжо мы будзем будаваць мост? Слухайце, паглядзіце толькі на гэта. А можа? Because of the nearby bridge over the river, this location gets a lot of traffic, much to the residents' dismay. I care deeply about restoring calm for the people because I grew up in a very similar village. That's why it's really important to me that your company handles this very complex job. Constructing a bypass road is expensive, but likely the only way to solve this problem for the long term. Ты абсалютна права, дзяўчына. Слухайце, трэба будзе зрабіць нам вось гэты вось агромністы кавалак дарогі. Гэта не мост, але бачыце, тут усё ж такі такі даволі высокі кавалак. Так, першае. Ну, канешне, першае заўсёды будзе ў нас гэта, калі мы працуем на дарогах, гэта праца з бульдозерам. Па-першае, трэба схаваць вось гэтую штуку. Мы яе адразу вось сюды. Канешне, другасна. Стой. Другасна, гэта трэба ўзяць бульдозер. Так, а дзе ж наш дозер? А вось ён дозер. Так, выдатна. Пераносімся, бо мы так не паедзем ніколі. І ў такім выпадку, як заўсёды, пачынаем.
такая праца мне падабаецца. Усе гэтыя гурбы просто размеркавалі, разраўнялі. Ну, я задаволены. Мне гэта падабаецца, мне гэта прыемна. Слухайце, дык у нас тут няма ніякага месца, каб захоўваць тэхніку. Прыйдзецца яе адвозіць адразу сабе ў гэтым. Ой, як яго, ось сюды, у гараж. Так, у гараж тут ёй складаць усё гэта, а нам трэба зараз будзе займацца гравіем, таму мы знаходзім наш вось гэты цягач, які, дарэчы, чамусьці на заправцы. Ну, добра. Пераносімся адразу на гравійны завод, вось гэты. Ну, карацей, вы ведаеце, будзем проста тэлепартавацца і ўсё гэта рабіць хуценька і эфектыўненька пад добрую музычку. Паехалі. Ось мы і привезли увесь гравій, який ад нас патрабаваўся тут. Добра. Вельмі дзіўна, што яго тут насамрэч так мала трэба было. Паглядзіце, колькі ўсяго, якія тут прамежкі паміж купамі. Зараз адсюль ад'едзем і ўсё зменіцца. І опля, гатовая. Так, зараз гэта будзе укампактаваць, пры гэтым толькі палову. Заўважце з правага боку. Дзеля гэтага нам трэба перанесціся на гэтай вось пачвары вялікай ды цяжкой на склад. Потым узяць кампактар. Вось он наш маленечкі. Перанесціся адразу на наш участак працоўны.
Ну і заняцца вось гэтай добрай справай. Я зноўку прыгадаю, што мне вельмі падабаецца такого кшталту працы, у двукосці, канечне, працы. Бо яна такая, ну, спакойная, табе толькі трэба кіраваць. Магчыма, нейкая сувязь маецца, ведаеце, з адчуваннямі ў Еўратрак сімулятары. Магчыма, з-за гэтага. Опля, магія. Так, ну што, трэба нам зараз правесці асфальт наступным этапам, праўда ж? Гэта азначае, што трэба нам сойл кампактар адвесці на... Так, калі што у нас няма нічога... Камера просто жудасна. У нас няма нічога, што тычыцца асфальту. Наколькі я памятаю, так, вось давайте глянем сюды, не сюды, прабачце, сюды, вось, бачыце, нам асфальт-пейвер патрэбен. Дзеля гэтага нам трэба будзе, я так думаю, купіць яго, бо ён нам яшчэ спатрэбіцца ў будучыні. Так, вось ён, жоўценькі, так, іншых няма. Ну, у мяне ўся ця тэхніка жоўценькая. Cold Planner, гэта ў нас разак, які зразаем. О, Caterpillar. Вось гэта мне патрэбна. Yes, purchase. Так, зараз мы яго знойдзем. Дзе ён будзе? О, ўсё рамантаваць трэба. Так, вось ён. Так, мы на паркоўцы склепу. Гэта азначае, што нам трэба перанесціся на месца працы. Так, як жа ж ты кіруешся? Як? Дозер. Ой, толькі больш лагодна. Супер. А на якім кавалку дарогі мне працаваць? Хто мне распавядзе? Злева? Ці справа? Спачатку трэба пакласці асфальт. Давайте, паколькі ліхтары глядзяць на гэты бок. На жаль, жоўтым не адмечана. Ліхтары глядзяць вось на гэты бок, дзе я зараз знаходжуся.
Незвичайні поводини. Нечакана мяне падкінула. Ну, але як ёсць. Дзіўна, што яно лічыла, што я тут не працую. Зараз трэба злётаць за кампактарам, але для пачатку мы адвязем наш асфальтоўкладчык сюды. Добра. Калі не памыляюся, у нас няма асфальтатрамбоўшчыка. А гэта азначае, што нам трэба будзе зноўку яго купіць. Вось кампактар жоўценькі. Катэрпілар ёсць, павінен жа быць. Сойл ёсць. Ось. Купляем. Сядаем у яго. Адразу пераносімся на месца працы. І ўперад. Трэба толькі уключыць святло. Выдатна. Нарэшце скончылася гэта трасаніна нейкая незразумелая. Вось, але абодва бакі адразу, ну, абодва, так абодва. Давайте з'едзем, паглядзім, што будзе. Так, з'едзем адсюль. Паглядзім, які наступны у нас этап. Але мне падаецца, гэта ўжо ўсё. І, злева ў версіі напісана, што 100%. Гэта так хутка мы зрабілі гэтую дарогу. Да быць таго не можа. Давай, хутчэй. Дык тут зусім мала этапаў працы. Магія. Магія, мы скончылі. Віншую вас. Гэта было занадта хутка. Finally, the calm has been restored. It's always been very peaceful here, which also made it a popular travel destination. I hope you feel comfortable in this city because we really appreciate your work here. For my part, I'm certainly very relieved to have a partner as we build and update this city. We're virtually of like minds, and that is certainly good. I'm confident that with your support, we will bring this city into a successful future. У мяне нават пытанняў не ўстае.
што менавіта так і будзе. Слухайце, ну гэта дзіўна выглядае насамрэч. Я не магу сказаць, што я задаволены. Чаму? Таму што занадта мала этапаў працы было тут. Ну зусім, ну. Што гэта азначае? Гэта азначае толькі адно. О, видите, якое сонейка. Ці яна ўстае? Так, это ж ранак. Яна ўстае. Так. Што я вам магу сказаць? Што гэтая серыя, безумоўна, скончана. Дзякую вам вялікі за прагляд, дзякую вам вялікія за падабайкі. Асабістае дзякую вам за падпіску на гэты канал. Мяркую, што на гэтым тыдні з'явіцца яшчэ адна серыя па Construction Simulator, таму не развітваемся на доўгі час. Хутка сустрэнемся. Усім пакуль добрага дня і, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да пабачэння.